задержали, то отпустят. Ну, я говорю, зачем вы это делаете? Он, никого не задержали. А если задержали, то он сказал указание по дороге выпустили, чтобы его, ну. Я спросила, да, за что задержали. Мне паведамляе рэдактар, што на плошчы дзеяннямі АМАП кіруе намеснік міністра ўнутраных справаў Барсукоў. На дадзены момант, як мы ведаем, затрыманы сябры ініцыятыўнай групы Вольгі Кавальковай. Пры нас затрымалі некалькіх хлопцаў. Ну, я бачыла траіх, як затрымлівалі. Да іх падыходзіў АМАП, напэўна, прасіў проста пакінуць плошчу, ці яны не пагаджаліся, ці штосьці адбывалася, там мы гэтага не ведалі, але не ведаем, але людзей затрымалі. Вольга Кавалькова спрабавала дамовіцца з супрацоўнікамі АМАП. Вот яна, можам падысці да яе, дарэчы, і спытаць, хто затрыманы. Ольга, затрымали сябру вашей инициативной группы? Так, Юрася Полейку только что затрымали, он заходится в этом автозаку. Глядите, что зараз еще отбывается. Зараз уже в обмундировании ОМОН пришел. Яшчэ спрабуюць кагосьці затрымаць, так? З'явіўся АМАП у спецыяльнай такой амуніцыі, гэта каскі. Чалавек проста спрабаваў прайсці на плошчу, аднак яго штурхнулі. Цяпер от там такі канфлікт, які спрабуе вырашыць супрацоўніку цывільным. Ну, напэўна, гэта нейкі міліцэйскі начальнік, я, на жаль, не ведаю у твар. Вот мне падказваюць, што гэта і ёсць сам Барсукоў. Выбачаюся, ну, не настолькі я абазнана ў міліцэйскім кіраўніцтве. Па плошчы яшчэ спрабуюць праходзіць людзі, якія, ну, не ведаюць, што тут адбываецца. Гэта цэнтр горада. Тым больш метро ўжо, напэўна, адкрылі. Вот гаспадар Барсукоў, намеснік міністра, спрабуе ўлагодзіць, напэўна, гэты канфлікт, які адбыўся паміж АМАПам і чалавекам у белай майцы. Так, вот у касках, пакуль мы тут глядзелі на гэтага чалавека, АМАП у касках вот в такой спецыяльнай форме знік. Навошта ён з'яўляўся, таксама незразумела. Можа быць, там была нейкая вострая сітуацыя. Некалькі чалавек затрыманыя на плошчы падчас правядзення пікетаў па зборы подпісаў прэтэндэнтаў у кандыдаты ў прэзідэнты. У праваахоўных органаў у прэтэндэнтаў у кандыдаты прэзідэнты розная трактоўка таго, ці можна было збіраць подпісы пасля 19-й гадзіны. Вольга Кавалькова і Мікалай Казлоў, якія збіралі подпісы, яны лічаць, што да 22-й гадзіны гэта дазволена і законна. У супрацоўнікаў міліцыі іншае меркаванне. Яны палічылі, што раз о 19-й гадзіне Цэнтральная выбарчая камісія спыніла сваю працу, значыць, і пікеты не мусяць ужо праводзіцца. Цяпер працягваюць папярэджваць тых, хто знаходзіцца на плошчы, ужо пра тое, што перашкаджаюць дзеянням міліцыі. Напэўна, гэта больш ужо разлічана на журналістаў, таму што большасць тых, хто застаўся на плошчы, гэта журналісты. Парачка аўтазакаў ўжо з'ехала, і вот некалькі аўтобусаў спецтэхнікі таксама з'ехалі. Але яшчэ доўгая чарга, ці можа быць гэта грамадскі транспарт, бо тут прыпынак грамадскага транспарту, і яму таксама трэба недзе спыняцца.
Ну, два аўтазакі, прынамсі, яшчэ застаюцца. І застаюцца вот гэтыя завешаныя фіранкамі аўтобусы, спецтранспарт, адкуль высыпалі гэтыя супрацоўнікі АМАПу ў касках. Ну, добра падрыхтаваныя праваахоўныя органы да гэтага пікета. І, як заўжды, вельмі шмат супрацоўнікаў цывільным, якія здымаюць на камеру все, што адбываецца, і ўсіх, хто тут прысутнічае. І таксама, калі пасля ідуць адміністрацыйныя справы, суды па адміністрацыйных справах, то фотаздымкі... Саша 3% не атрымае перамогу. Перамога будзе за нами. Дякую. Фотаздымкі... Ну скажите начальнику, кого? Вот, он начальник РУВД, ну, в смысле, милиции. А кто? Ну, цяпер амаль толькі журналісты застаюцца на... Давайте пройдемте с нами. О, а мяне за што? Ну, мяне затрымліваюць у жывым эфире. А вы можете себе назвать? А назовите, як вас звать? Як вас звать? Сесть можно? Уважаемые граждане, просьба разойтись. Выполняйте законные требования сотрудников милиции. Уважаемые граждане, просьба разойтись. Препятствуйте работе сотрудников милиции. Уважаемые граждане, просьба выполняйте законные требования. Уважаемые граждане, просьба разойтись. Выполняйте законные требования сотрудников милиции. Они целенаправленно сказали, идите за девушкой, блядь. Спишешь?
Аккуратно эту баранку. Сейчас, соберу. Все, сейчас я соберу эту трубу. Снимают, но уже даже скучно, наверное. Ну, ничего, переживу. Не только молодежь. А, это может точно.
Снимают, но уже Живой трансляцыі радыё Свабода падчас жывой трансляцыі на плошчы Куба Коласа былі затрыманыя нашы калегі Александра Дынько і Андрэй Рабчык. Яны выконвалі сваю журналісцкую працу і без тлумачэння былі затрыманыя. Наш калега Олег Руздзіловіч патэлефанаваў прэсаваму сакратару Менской милиции. Он сказал только то, что будут разбираться на подставе чего и за что и куда они зараз заставлены, невядома. Але мы на этом не завершаем нашу трансляцию. У нас есть кавалак відэа, які быў запісаны на плошчы Куба Коласа яшчэ да таго, як пачалася трансляцыя. І зараз вы маеце магчымасць паглядзець то, як пачынаўся сённяшні пікет салідарнасці ў Менску. Калі ласка, заставайцеся на Свабодзе. Мы прыцягваем трансляцыю. Вось тут ёсць два пікеты ад Вольгі Кавальковай, прадстаўнічкі беларускай хрысціянскай дэмакратыі, і таксама ад Мікалая Козлова, прадстаўніка аб'яднанай грамадзянскай партыі. Гэтыя два прэтэндэнты у кандыдаты адразу абвяшчалі, што будуць выкарыстоўваць гэтую выбарчую кампанію для таго, каб сабраць як найбольш людзей легальнымі спосабамі, пагаварыць з імі пра тое, што адбываецца ў краіне, распавесці пра сваё стаўленне да праблемаў у Беларусі. І яны таксама казалі, што не будуць здаваць сабраныя подпісы. Таму людзі усведамляюць, што тое, што яны стаяць у шаргу, тое, што яны пакідаюць гэтыя подпісы, гэта збольшага сімвалічнае дзеянне. Такой самай пазіцыі прытрымліваўся і Юрый Губарэвіч. Сёння ён абвясціў пра тое, што ён здымаецца з прэзідэнцкай гонкі. І адбылося гэта пасля таго, як беларускі суд прысудзіў Юрыю Губарэвічу 15 сутак арышту. Давайте пройдземся ўздоўж гэтай чаргі, таму што яна ўжо вялікая. Вот учора, калі мы толькі пачалі стрым, ужо людзі пачалі выстройвацца і нават перажылі такую, залеву вельмі непрыемную, моцную, і можа быць нават халодную, але гэты пікет салідарнасці ён расцягнуўся вот ад гэтай плошчы Якуба Коласа аж да плошчы Незалежнасці. Людзі заставаліся у
Менску заставаліся ў цэнтры гораду аж да першай гадзіны ночы. Вот так вот стаялі, камунікавалі паміж сабою. Гэта былі незнаёмыя людзі, таксама аўтамабілі моцна віталі сваімі гудкамі аўтамабільнымі, выказвалі салідарнасць. І людзі выгуквалі таксама лозунгі. Шмат было словаў сказана ў падтрымку Віктара Бабарыкі і Эдуарда Бабарыкі, які былі затрыманыя учора. Сёння Радыё Свабода мела магчымасць паразмаўляць з адвакатамі Віктара Бабарыкі, якія наведалі яго ў СІЗА КДБ і паведамілі, што журналісты Радыё Свабода сёння паразмаўлялі з адвакатамі Віктара Бабарыкі, якія наведалі яго ў СІЗА КДБ. Ён абураны тым, як з ім абыходзіцца, называе незаконнымі прад'яўленыя яму абвінавачанні і таксама паведаміў, што ён чуў падтрымку людзей, таму што СІЗА КДБ знаходзіцца ў самым цэнтры гораду і аўтамабілі, якія клаксонамі сваімі выказвалі салідарнасць з ім. І вот гэтыя гукі было чуваць. І сапраўды, недзе за квартал ад праспекта Незалежнасці было чуваць гэты гул аўтамабільных клаксонаў. Ну і людзей было шмат, уражвальная была гэтая чарга. Цяпер за некалькі хвілінаў літаральна яна ўжо расцягнулася на некалькі метраў. Вот, можа быць, мы хотели подойти до апошняга чалавека, але пакуль што апошні былі вы не хочаце. А можна до вас подойти? Это Радыё Свабода, мы вас здымаем. Скажите, калі ласка, вот вы хочаце поставить свой подпись, и что связываете с гэтым подписом? Якія спадзевы? Если можно, я буду на российской мове разговаривать, потому что у меня нет опыта разговора на белорусской. Я родился на Украине, сейчас это в Украине. Если посмотреть на мою седую голову, я хочу пожить еще в свободной стране. Там очень показательно. У нас 3 числа праздник. Не хватает только 3%. И я думаю, там их дорисуют. В 1996 году я был в Америке. Мне пришлось пересаживаться с одного автобуса на другой. Рядом со мной сидел, если корректно сейчас называть, афроамериканец. И он очень допытывался, откуда я. И когда я ему рассказывал про Беларусь, он не понимал. И когда я ему рисовал Польшу, Украину, Россию, он не понимал. Но когда я через 15 минут сказал ему Лукашенко, он схватился за голову, повернулся, больше вопросов он не задавал. 1996 год. Это показатель. Понимаете, значит, на 1 число этого месяца в Беларуси погибло 10 400 человек от ковида. Это засекреченные данные, вообще-то, которые нигде не разглашаются, но они уже стали известны. Я хочу, чтобы и я немножко еще пожил, и мои дети. И тогда, когда нас называют народцем, городишком, наш любимый Минск, и когда предлагают почистить копыта, а пожилых людей загнать, построить будки и загнать их, ну это же, сами понимаете, это нонсенс. И мы все стали в очереди за свободу. Спасибо большое, спасибо вам. Дякую вам велике за такое судовное выказывание. Мне треба. Літаральна некалькі хвілінаў падышлі да чалавека, які быў апошні ў гэтай чарзе ў пікеце. І вот за гэтыя пару хвілінаў, пакуль мы з ім размаўлялі, вось ужо такая чарга яшчэ большая з'явілася. А можна да вас звярнуцца, маладыя людзі? А вы разам, так? Да. Это Радыё Свабода, мы вас здымаем. Скажыце, калі ласка, як у вас увогуле настрой? Што думаеце пра гэтыя апошнія падзеі, якія ў краіне адбываюцца?
говори уже. Ну, я очень огорчен в связи с задержаниями. Задержали Тихановского уже месяц назад, задержали Бабарика. Мне кажется, мы должны вместе собраться все и показать власти, что с нами нельзя так обращаться. Люди должны показывать то, что они уже не боятся всего этого. Почему вчера все выходили, в глазах людей было видно то, что они не боятся. И на самом деле так нужно делать, мне кажется, выходить на улицу. По державных телеканалах сказали, что это одни і ті ж люди. Вот мы бачили эту чергу, яка стояла от филармонии до площади Незалежности. А по державных телеканалах сказали, что это одни і ті ж люди, які переходили просто і вистроювалися один за одним. А так само сказали, що автомобілі, які усіх підтримували, це одні і ті ж автомобілі, які просто їздили по колії і сигналили. Ви вірите в це? Як ставитесь у огляду? Я вчера стоял на одном месте все время. Вот как был легальный пикет, получается, я с 7 часов стоял до 9 часов. Там очередь медленно двигалась, я стоял практически на одном месте. Все люди были разные. Кто подходил, все разные люди проходили мимо нас. Они шли сначала очереди в конец. То есть никто не переходил по несколько раз. Машины ехали не одни и те же абсолютно, не катались туда-сюда. Все были люди, обычные люди, которые не повторялись. А які у вас сподіви на наступний період цієї виборчої кампанії? От тепер претенденти у кандидати яны здалі підписи, шмат хто здав, от як Віктор Бабарик, там Валерій Цепкало, яны па шмат підписів здалі, некалькі больш, чим гэта трэба. Хтосьці адмовіўся, як Юрій Губаревич, ад выбарчай кампаніі. Як вы думаете, калі вы 9 жніўня прыйдзеце на выбарчы участак, які у вас там будзе бюллетень? Будзе з каго выбіраць? Я надеюсь, что власть увидит и зарегистрирует настоящих кандидатов, как Бабарика, Цепкало, Тихановскую. Если они будут в бюллетене, то я приду на выборы. Если их не будет, то я буду бойкотировать эти выборы. Я призываю всех тоже бойкотировать эти выборы, если кандидатов независимых не будет в бюллетене. Я такой же позиции в плане того, что даже другие страны зарубежные видят то, что происходит на стране. Я думаю, что они поддержат ситуацию, которая наблюдается, что если в бюллетене не будет выбора никакого из настоящих кандидатов, то что это будет за выбор? Мало того, что они и так непрозрачные выборы, так еще и если не будет вариантов выбора, то вообще... А некие позитивные перспективы, сподевы есть у вас на то, что отбудется на будущее Беларуси? Есть надежда на то, что все-таки изменится что-то в нашей стране после 9 августа, и уже страна пойдет вверх на новый уровень жизни. Мне просто все люди уже увидели, что это за власть, что вообще она из себя представляет, и доверия к ней нет. И она постепенно будет ослабевать. И это видно. Уже вот я вижу, что во многих городах люди тоже выходят, как и в Минске. Я надеюсь, что все будет хорошо в будущем. Дякую велике. Сапраўды малады чалавек сказал, что у некалькіх городах люди выходят. Это сапраўды так. Сегодня вот такие акции отбываются у Гомелі, у Бобруйску, напэўна, у Городні. И наши корреспонденты там, вы так посміхаетесь, я обовязково до вас подойду. И наши корреспонденты там так само знаходятся, и мы будем атрымліваць адтуль информацию и показывать, и распавядаць вам, что отбывается у іншых городах. А вот теперь подойду до вас. Па-перше, ва ўсіх пытаюся, як настрой ввогуле, якое стаўленне да тых падзеяў, якія ў краіне ў апошнія дні адбываюцца? Настрой змешаны, і ён пры адчуванні того, што можна наступіць нарэшце свабоду, што людзі абудзіліся, не зразумелі, што губляць няма што, і трэба гэта беззаконне, безладдзе спыніць проста мірным. Я гляджу, якія прыгожыя людзі, мне вельмі прыемна з імі знаходзіцца. І такое адчуванне, што можна все стацца в гэтым годзе. А ёсць разуменне, як гэтую свабоду рэалізаваць? Вот гэтай спадзеў на перамены, які з'явіўся, што канкрэтна людзі мусяць зрабіць, каб ён не быў марны, як было ў 2010 годзе. Шмат хто кажа, што быў расчараваны тым, што адбылося, ці ў 2006 годзе. Я власне за свою скуру адчуваў падзеі 10-го года, і памятаю, што ёсць некае расчараванне. Мы проста павінны зрабіць сваю простую справу, ніякага складанасці няма. Трэба засведчыць, што выбары, якія у нас так умоўна праходзяць эта кампанія, яна несправядліва, цёмна, няма непразрыстасці выбараў і па сутнасці няма. І
Калі людзі могуць з'яднацца вось так вот просто выйсці, выказаць тое, што іх непакоіць, і калі гэтых будзе людзей дастаткова, то мы зразумеем, што духовная перамога і ўнутраная, значыць, все астатняе на нашым баку. А каго з прэтэндэнтаў вы падтрымалі за гэты перыяд? Ну, я падтрымую ўсіх кандыдатаў. Гэта вельмі мужны і адказны выбар. Вось так вот рызыкаваць сваім дабрабытам і сваім жыццём, каб бросіць выклік гэтай машыне, сфарміраванай для падаўлення за 26 год. Потому што кожны праяўляе сваю смеласць, сваю адказнасць, выходзячы просто каб в цэнтры горада пастаяць. Ведаеце, я калі на першай прэсавай канферэнцыі з Віктарам Бабарыкам размаўляла, мне склалася ўражанне, што ён абсалютна не верыць у тое, што яго могуць арыштаваць. Скажыце, калі ласка, вы, вот, калі вы, што явна не першыя вашыя выбары, у вас якое было прачуванне наконт таго, як яны будуць развівацца? Мы ж добра, ну, маё меркаванне, я адчуваю, што мы робім все ў межах як бы празрыстасці, мы мераем сітуацыю па сабе, што все, што я раблю, гэта празрыста, адкрыта і шчыра і чэсна, але ж мы змагаемся з такой вырашыць за гэты 26 год сістэмай, што є чакаць нейкага рацыянальнага кроку нельга. Могуць пасадзіць, могуць не пасадзіць. І Пра абвінавачанні, якія высунутыя наконт Віктара Бабарыкі, Эдуарда Бабарыкі, там яшчэ шмат людзей. Усё гэта паказалі па тэлебачанні дзяржаўным, дакументы паказалі. Вот што вы думаеце? Калі бачылі, конечно. Я гэта думаю прыкладна пра тое, што ў 2006 годзе на плошчы Каліновска былі наркотыкі і парнаграфія, прыкладна тое, што ў 2000 годзе мы з сабой там неслі нейкія вілы, і гэта все, конечно, абсолютно разлічана на нейкіх зусім глупых людей. Я думаю, что, например, органы как бы нам подмигивают и кажут, что поглядите, мы же вам подмигиваем, что это все настолько шито белыми нитками, что вы разумеете, что мы так само чекаем от вас неких кроков. Дякую вялікі. Вам дякую вялікі за працу. А вот вы так само так приемно посмехалися. Давайте мы с вами поразмаўляем. Кого з прэтэндэнтаў на гэтым выбарчым этапе вы падтрымалі? Ну, по мне, страной должен управлять человек, который понимает управление, в первую очередь. Он 20 лет управлял банком. Но человек, который управлял 20 лет банком, не может быть глупым человеком. И мне кажется, он сможет поднять нашу страну и дать нашей стране шанс выйти из этого кризиса. Але ж вы ведаеце, што з ім цяпер адбываецца, ён у СІЗА КДБ, бачылі, напэўна, гэтыя рэпартажы па дзяржаўным тэлебачанні, ведаеце, у чым яго абвінавачваюць, як вы да гэтага ставіцеся? Ну, усатый человек боится и пытается убрать всех конкурентов. А Бабарыка самый сильный его конкурент. Вот как я к этому отношусь. Больше ничего об этом сказать не хочу. А як далей будуць падзеі развівацца? Вот вы калі 9 жніўня прыйдзеце на выбарчы участак, побачыце там свайго прэтэндэнта, кандыдата? Я надеюсь на это. Я очень надеюсь на это. 400 тысяч подписей собрали. Мне кажется, ЦИК не может не взять его в кандидаты. Хотя в нашей стране, ну, надежда есть. По крайней мере, Бабарыка, когда я его слушал, он дал мне веру, что в этом году все изменится. Дякую вялікі. Адметнасць, канешне, гэтых акцый, якія адбываюцца, гэтых пікетаў салідарнасці, пікетаў па зборы подпісаў за прэтэндэнтаў, кандыдатаў у прэзідэнты ў тым, што вот ужо другі дзень мы бачым у гэтай чарзе, ну, збольшага вельмі маладых людзей. Вот так вот гэта выглядала і ўчора. Людзі стаяць уздоўж праспекта. Ёсць апладысменты, іх вітаюць аўтамабілі. І гэты гук, ён нарабіўся ўсё больш такі актыўны пад вечар. Вот мы літаральна за некалькі хвілінаў назіраем, як расце гэтая чарга, і чэргі ўжо сталі такой візітоўкай проста гэтай выбарчай кампаніі. Адразу мы былі здзіўленыя, калі прыйшлі на першы пікет на Камароўцы. Здаецца, гэта было 24 траўня. Я, конечно, не магу памыляцца, але гэта была традыцыйная нядзеля. На камароўскім рынку збіраліся пікеты большасці
прэтэндэнтаў у кандыдаты ў прэзідэнты, і тады мы пабачылі першую чаргу, якая расцягнулася амаль на кіламетр. І адразу все адзначылі, што ўпершыню ў Беларусі такія выбары, калі людзі становяцца ў чаргу, каб паставіць подпіс не за Александра Лукашенку. Можна до вас звярнуцца? Добрый день. Вы хочете подписаться еще за кого-то возьмете? Подписались уже и за Цепкалу, за Бабарика, за Тихановского, за троих. Вот. Чему за этих претендентов? Потому что за кого еще, если не за этих, не за Лукашенко же подписываться нам. Серьезно, чему не за Лукашенко? Потому что я не вижу перспективы. 20 лет, мне 19 лет, мы всю жизнь с ним прожили, как-то хочется чего-то нового, наверное. Шановні глядачі, ми неўзабаве будемо завершати нашу живу трансляцію. Пасля некалькіх гадзінаў жывой трансляцыі на плошчы Якуба Коласа былі затрыманыя нашыя калегі Александра Данько і аператор Андрэй Рабчык. Іх без тлумачэнняў затрымала міліцыя і звезла. Як нам паведамілі ў прэсавай службе менскай міліцыі, іх забралі для высвятлення асобаў. Пры тым, што ў іх былі журналісцкія пасведчанні, было вядома, хто яны і што яны там выконваюць журналісцкую працу. Трансляцыя наша на гэтым будзе спыненая ў відэафармаце, але мы працягваем сачыць за навінамі, за тым, што сёння адбываецца ў Беларусі і ў іншых гарадах, у Менску і ў іншых гарадах краіны. Калі ласка, сачыце за падзеямі на нашым сайце свабода.орг, а таксама ва ўсіх сацыяльных сетках. Дзякуй, што глядзіце Свабоду. Калі ласка, подписывайтеся на наш YouTube-канал і заставайцеся на свабодзе. Самая важная палітычная падзея года – выбары прэзідэнта Беларусі. Адбудзецца ў жніўні. Але ўжо цяпер у краіне робіцца горача. Этапки, я думаю, чтобы изгнать нашего доблестного президента, который уже четверть века у власти, который не уважает ни людей, ни народ, не уважает ни будущих, может быть, потенциальных президентов, который оскорбляет их, говорит, что они вылезли из-под плинтуса. Хотя в 1994 году он сам вылез неизвестно откуда, и народ его не оскорблял, и народ пошел за ним, поверил. Этот человек, я считаю, что немножко неадекватно, не понимает, о чем говорит, фактически вмешивается в дела прокуратуры, в следственные органы, в судебную систему, назначает всех судей. То есть надо менять Конституцию, потому что придет другой человек, опять же, он станет несменяемым. Если его даже выберут, он так типа сам себя выберет, я думаю, что протест будет только нарастать. Усенароднага абурэння немагчыма схаваць. Я хочу сказать, чтобы они отпустили Тихановского, потому что я вторую ночь уже не сплю. Это абсурд. Я юрист по образованию. Вы мне скажите, высокопоставленные чиновники именно в Министерстве внутренних дел, вы это серьезно? Когда милиционер там отдыхает, лежит, как будто его там избили или еще что-то такое. Сколько уже можно в этого вранья смотреть? Устали все люди от этого. Это к любому могут меня, жену мою, потом друга моего схватить, как бы. Это же ненормально. Жаданне зменаў выліваецца ў небывалыя пратэсты, чэргі на подпіс за апанентаў дзейнага прэзідэнта і незвычайную сацыяльную ды грамадзянскую актыўнасць беларусаў. Нам патрэбны змены. Зараз дыктатура не ў модзе, як нам гавораць, зараз модзе свабода, воля, і мы за вольныя выборы, каб у нас быў выбор. Беларусь может подняться, народ, и эту власть несменяемую, ненавистную, мы ее лживую должны смести. Беларусы як ніколі гатовыя змагацца за сваё права выбару. Да уже пора сказать, извините,
Я уже вам надоел и плохо, и мало что сделал, вообще ничего не сделал. Извиниться перед народом и уйти. Я хоть больная, но пришла за свободную Беларусь. Свободные выборы, свободное слово. Я не боюсь. Вы мне ничего не дали, чтобы меня держать вот так вот, чтобы я чего-то боялась. Приходите за мной. Я не боюсь. Пожалуйста, я не боюсь. Як будуть розвиватися події у протестовій Білорусі? Хоть он и говорил, что я не хочу там держаться за кресло, типа того, что, но он уже зубами держится за это кресло, там не то что руками, это явно видно. И сейчас даже люди не аполитичные, мне кажется, они выходят. Наверное, за последние 20 лет люди устали жить порознь, и это нормальный повод собраться в конце концов. Нужна солидарность, чтобы люди не боялись выходить, говорить свои, что им не нравится. Ну, не нравится единственное это то, что Лукашенко 26 лет у власти еще хочет опять избираться. Ну, что это такое? Хоть кого, но не он. Потому что уже 26 годов пора. Ці протести будуть паспяховымі. Гэта, наверное, першы раз, калі люди реально поверили, что можно у нашей родной, дорогой, любой краине провести выборы. Пока мы стояли, подошла женщина и спросила, зачем очередь. Я говорю, подписи хотим сдать. Она говорит, а раньше так за продуктами стояли. И кто-то ответил, а сейчас за свободой. Мы сгоним, и народ белорусский заживет свободно, счастливо, и все будет у нас хорошо. Ці чакае нас узмацненне рэпрэсіяў. Они пойдут до конца, они будут бить людей, уничтожать, сажать в тюрьмы. Это хуже, чем 1937 год, потому что эта власть очень подлая. Уже по им плачет турма. И он судовно это разумеет. И поэтому все будет непросто. А люди будут идти до конца. На Белсаце вы побачыце, чым жыве Беларусь і пачуеце голас народу. Лукашенко и твой клан, вы уже вошли